У беларускіх вірусолагаў ёсць усе магчымасці для выяўлення новага варыянту каранавірусу амікрон. Зараз ідзе праверка біяматэрыялаў ад пацыентаў, якія прыбылі з-за мяжы. Па дадзеных сусветнай арганізацыі аховы здароўя, існуючыя вакцыны здольныя абараніць ад цяжкага цячэння хваробы і смяротнага зыходу нават пры заражэнні новым штамам. У нашым рэгіёне першую дозу вакцыны супраць COVID-19 ужо атрымалі больш як 635 тысяч чалавек. Гэта прыкладна 45% ад усяго насельніцтва. Амаль 490 тысяч чалавек, ці 35%, прайшлі поўны курс вакцынацыі. 11 тысяч чалавек рэвакцынаваныя.